Калі абмяркоўвае з дзеўкамі, то кажа «ён». І гэтага дастаткова для разумення, пра каго ідзе размова, прынамсі ў гэтым годзе. А ў статус профіля альбо скайп, калі зусім фігова, калі падкатвае да горла прага абняцца, а ўсе, каго можна абняць, без тлумачэнняў і акрэсленняў далёка, а для іншых трэба нагода, яна піша «Юр Ась» і робіцца міла ды лёгка. Сяброўка В абяцае, што нікому ніколі не раскажа, што ён ёй падабаецца. Сяброўка Д клянецца, што нізавошта не пакладзе на яго вока, калі ўбачыць, і не будзе падчольваць і выпытваць, як ягоныя смайлікі растлумачыць. Бацькі кажуць, ты ўжо амаль дарослая, сама вырашай. А яе то ў шчасце, то ў адчай, ну якая ж тут даросласць? Хаця шыфруецца. На вочы акуляры з цёмнымі дужкамі, а валасы ў хвост. Нібыто яе сапраўды ёсць узрост. А ён, сабака, гарыць зялёненькім. Ну ладно, няхай сабе і жоўтым, і маўчыць. Хаця мог бы і сказаць чаго харошага. Многа мог харошага нагаварыць.